Добрый день, паважанае спадарства. Гаворыць і паказвае свабода. З вами празкі акцэнт. Я Юрый Дракахруст, а таксама мае калегі Валер Карбалевич. Валер, прывітанне. Прывітанне. І Сергей Навумчык. Сергей, добрый день. Другі раз за сёння. Вітаю. Спадарства, тэма нашай сённяшняй гутаркі, она вельмі натуральная. Гэта прессовая конференция Александра Лукашенко, группе российских журналистов, кіраўнікоў российских медиакорпораций. Глядячы по всем, это прессовая конференция, как бы подгаданная под худкий визит Александра Лукашенко в Москву. Давайте поговорим, что было сказано в этой прессовой конференции. Чего нового, что повторенное. Ну вот на что, я думаю, звернули все. Крыху я перасядзеў, калі я сыду, моих прыхільнікаў будут резать. Координационная рада готовая порвать все связи с Россией. Я с ними не буду размовлять, я не ведаю этих людей, это не оппозиция. На какие яшчэ моменты вы бы звернули увагу и что означают эти заявы? Валер. Ну, бачыце, мы пакуль толькі некія фрагменты асобныя можам каментаваць. Я думаю, сапраўды, гэта спроба неяк апеляваць да расійскай аўдыторыі сапраўды з нагоды хуткага візіту Александра Лукашэнкі ў Маскву. Я так разумею, што падтрымка, якую аказала Москва, аказаў Путін Александру Лукашэнку, яна не безумоўная. Яна як бы прадугледжвае, што будуць прынятыя, што будуць у адказ з боку Лукашэнкі таксама зроблены некія пэўныя крокі. Бачыце, дасюль толькі Путін гаварыў, што вось у Беларусі пройдзе канстытуцыйная рэформа і пасля будуць прэзідэнцкія і парламенцкія выбары. І Лукашенко сказаў, што гэта не выключана. Вось, то бок, Лукашенко паабяцаў нешта Пуціну, што ён гатовы пайсці не проста, так сказаць, закатаць усіх у асфальт у Беларусі, а гатовы пайсці на некія крокі, каб задаволіць пратэсны рух, паказаць некую маркоўку гэтаму пратэснаму руху. Вось. І таму Лукашенко зараз і зноў у інтэрв'ю для расійскіх медыя як бы спрабуе гэтую маркоўку паказаць. Ну, але беларускай аўдыторыі ён гэтую маркоўку паказваць не хоча чамусьці, а толькі для Расіі. Але гэтая маркоўка такая вельмі непэўная, бо, па-першае, ну, з аднаго боку паабяцаць, а не выканаць гэта зноў жа вельмі падобна на Александра Лукашенко. А з іншага боку... Я вас перепыню, Валер. Он же не сказаў, дарэчы, што абавязкова, я там клянусь, что вот абавязкова будуць выборы. Нет, он сказал, могут быть. Вот так, это першае. Другое, невядома, калі ж тая канстытуцыйная рэформа будзе, можа яна будзе ў 24-м годзе, ну так у 25-м годзе ўжо новыя выбары будуць. То бок, ну, з гэтых ягоных, да, і з аднаго боку я перасядзеў, і я нават, так сказаць, гатовы правесці новыя выбары пасля канстытуцыйнай рэформы, а з другога боку, калі я пайду, то ўсіх маіх прыхільнікаў перарэжуць. Вось. Таму з гэтых выснов, з гэтых заяваў Лукашэнкі я б ніякіх далекасяжных высноваў не рабіў. Гэта простая гульня з расійскай аўдыторыяй, з Крамлём, магчыма, дзеля таго, каб сёння неяк утрымацца ва ўладзе, замацаваць гэтую ўладу, ну а потым, калі гэтая ўлада замацуецца, можна будзе ад усіх сваіх абяцанняў адмовіцца. Сергей, еще тогда у меня пытание про, так бы мовить, політычны бок, вот, взаимоотносинаў менавіта з Россией. З одного боку, они все порвут, все связи с Россией, забудут, где она вогуле есть,
А сам вот ён што гаворыць: мы гатовы працягваць інтэграцыю з Расіяй, але спачатку трэба, каб рэальна запрацавалі ўсе інстытуты ўжо існыя ў рамках саюзнай дзяржавы праекты. Вот з гэтага вынікае, што ён падпіша, скажем, 30 мапаў ці 31 мапу. Ці падпіша 30, а 31-ю не падпіша, ці ввогуле нічога не падпіша, бо як бы вот это, а спачатку трэба, каб рэальна запрацавалі, ну это гаварылася і як бы і год таму, весь мінулы год. То есть вот з таго, што было ім сёння сказана, як бы ты вот зразумеў, што ён едзе ў Маскву падпісваць капітуляцыю? Ну, як звычайна, фразы, якія кажа Лукашенко, іх можна разумець амбівалентна. І ў адзін бок, і ў другі бок. Я маю на ўвазе, што сапраўды, як сказаў Валер, абяцанні, якія ён дае, могуць быць абсалютна нічым не падмацаваны, і гэта ўжо было бачна. Ну, калі гаварыць пра ідэю незалежнасці Беларусі, дык пакуль што у всякім разе у апошні час гэта працавала на гэтую ідэю, так ці інакш. Тут інтарэсы, скажем, нацыянальна незалежнасць арыентаванай часткі беларускага грамадства і Лукашэнкі у нечым супадалі. Але з многага таго, што вот ён сёння казаў, з таго дакладней, што мы пакуль што пачулі, бо сапраўды мы яшчэ не бачылі ўсё гэтае палутарагадзіннае, здаецца, ці нават двухгадзіннае інтэрв'ю, вынікае, што ягоная мэта, акрамя таго, што, вось як сказаў Валер Карбалевіч, прапагандысцкая перад расійскім грамадствам, яшчэ была ў тым, каб максімальна засведчыць сваю лаяльнасць да Крамля, каб максімальна змыць вось тыя шэрыя ці цёмныя ва ўспрыманні Пуціна і Крамля моманты, якія былі паўгады назад і раней, калі вот ён не хацеў падпісваць гэтую карту, калі ён там вельмі рэзка выступаў, так сказать, супраць расійскіх алігархаў і далей. І, конечно, меўся на ўвазе і Пуцін, і Крэмль, і іншыя. І, конечно, Лукашенко вельмі хацеў бы, каб гэта забылося. Конечно, гэта ніколі яны не забудуць, гэта адназначна. Таму вось такія абсолютно рытарычныя ў ягоным стылі, скажем, якога-небудзь 11-го, 12-го, ну, скажем так, да крымскага часу заявы кшталту адзіныя, ну, я ўжо бяру тут і папярэднія ягоныя недаўнія інтэрв'ю заявы, і адна айчына там ад Берасці да Владзівастока, і гэтак далей, і тут ён таксама гэтым пацвердзіў. Ну, і безумоўна, нейкі такі дзіўны разлік, я вот не ведаю на каго, напэўна, ўсё ж такі ён разлічвае і на электарат расійскі, на электарат Пуціна. Я маю на ўвазе, калі ён гаворыць, што вот там ягоныя апаненты хочуць парваць сувязі з Расіяй, да там ліквідаваць заводы, да зрабіць беспрацоўе, бо калі ўжо мець на ўвазе каардынацыйную раду, ён пра яе гаворыць, дык якраз такі каардынацыйная рада, нічога такога падобнага, вот менавіта каардынацыйная рада і не казала, а Марыя Калеснікава ў адным з інтэрв'ю «Эхо Москвы» наадварот прыгадывала саюзную дзяржаву, там і я сказаў, што саюзны праект працуе, і іншае, тое, што, ну, скажем, давно ўжо апазіцыя сабе такога, так сказаць, не дазваляла. Таму, конечно, ў Крамлі ўсё гэта цудоўна ведаюць і, відаць, пасміхаюцца, калі на гэта глядзяць. Ну, але вось на гледача ў тым жа самым Владзівастоку, альбо ў Твері, альбо дзе-небудзь Новасібірску, гэта безумоўна можа спрацаваць. Ці будзе ён капітуляваць? Мне здаецца, ён псіхалагічна ўжо капітуляваў. Ён ужо капітуляваў, калі вось пайшоў пасля тых падзеяў, якія адбыліся 19-12, фактычна на паклон Пуціну. І тое, што Пуцін выказаўся, што Лукашенко прасіў весці войскі, Пуцін, это, конечно, не агаворка. Это спецыяльна было сказана, каб даць зразумець, што Лукашенко звяртаўся да яго з просьбай. Ён проста, ну, Пуцін проста Лукашенко тут псіхалагічна спляжыў, я б так сказаў.
Валер, вот я еще хотел бы звернуть увагу на один сюжет, который был сказаны про первые дни, про 9-11 жніўня, про АМАП. Причем, наколькі я памятаю, тады вот первые дни там одна из интервьюерок, якая была, это была Маргарита Симонян. И ў первые дни тады, до речи, досталася яе подначаленым у Менску. И она тогда того же Караева ледь не фашистом называла у себя в Телеграме. Вот. И зараз Лукашенко, так сказать, ну как бы отгребал, что называется, сказал, что да, эмоции, конечно, но вы разумеете, они ж спынили бліцкриг, и что их, маўляў, асуджаць нельга, але мы разберем кожны выпадок. Вот на ваш погляд, это штосьці означае, бо учора ці колькі дзён таму мы чули от Караева, что ввогуле, ну пару синяков это ввогуле не проблема, так сказать, у нас самая там гуманная милиция в свете. Вот теперешние эти слова, что ну мы еще, может быть, разберемся, они что-то означают, и все-таки линия вот такая, караевская. Безумоўна, гэта нічога не азначае. Я хочу згадаць, што адразу пасля гэтых падзей, выступаючы на МЗКТ, Лукашенко фактычна ўзяў пад абарону гэтых хамапаўцаў, гэтых міліцыянтаў. Ён казаў, што самі вінаватыя тыя, якія там на Крэсціна ці ў Жодзіна кідаліся на ахоўнікаў. Ну а потым, як мы памятаем, быў указ аб узнагародзе супрацоўніку Міністэрства ўнутраных спраў сярод тых, якія якраз і займаліся вось гэтым збіццём і гэтымі катаваннямі, да? Вось. Ну і пасля ягоныя выказванні былі толькі ў абарону гэтых сілавікоў, і, дарэчы, ні адной крымінальнай справы з нагоды заяваў людзей, якія пацярпелі, таксама няма. Таму я думаю, што тут абсалютна поўнае паразуменне з тым жа Караевым. Ну, а тое, што ён зараз, так сказаць, некія словы казаў, ну, сапраўды, у расійскіх медыях гэта сітуацыя вельмі негатыўная, значыць, уражанне зрабіла. І таму, асабліва ў першыя дні, калі пад это патрапілі і прадстаўнікі афіцыйных расійскіх медыа, бо ім тоже Так. І поэтому, ну, гэта такі, так сказаць, крок, каб неяк улагодзіць расійскую аўдыторыю, сказаць, ну, будзем разбірацца, ну, але насамрэч ніхто разбірацца не будзе, гэта абсалютна зразумела. Валер, а вот тая расстановка акцентаў пра саюзную дзяржаву, якая была, якую вы выснову робіце з гэтага? Ну да, вот он кажа, что вот это там рада, значит, они ввогуле все разорвать, так сказать, русских всех порезать, видать. Вот. Але вот у меня такое вражанне, что ну ён як бы маневруе. Вот, бо тая вот такая мудрагелістая конструкция, которую он сказал, что нам трэба там некие институты. Про что ідзе размова? На столе лежать 30 мапов и 31 еще радком. То, что он не сказал, да, я подпишу. Это вот что-то значит? Ці не значыць? Ну, сапраўды, ён манеўруе, яго тэзіс, што так, трэба, каб запрацавалі інстытуты саюзнай дзяржавы, фактычна гэта тая самая пазіцыя, якую ён займаў і ў 18-м, і ў 19-м годзе, калі на ўсе прапановы аб паглыбленні інтэграцыі з боку Масквы, ён казаў, так, я за абедзвюмі рукамі, але... І вот тут пачыналася. Спачатку няхай расійскія энергарэсурсы будуць па ўнутрырасійскім цэнам пастаўляцца ў Беларусь. Вось, спачатку там все праблемы эканамічныя будуць знятыя, ну а толькі потым можна пагаварыць і па праглыбленні інтэграцыі. Фактычна это тое самае. Ну а сапраўды Лукашенко цяпер манеўруе. Я нават не выключаю, што ён можа нешта і падпісаць, хаця гэта ў сённяшніх умовах даволі небяспечна. Разумееце, сёння сітуацыя ў Беларусі не тая, якая была да пачатку выбарчай кампаніі.
Сегодня з'явіўся новы суб'ект палітычны ў краіне, беларускае грамадства. І яно ўплываць будзе на сітуацыю. І таму, калі ён нешта такое нават падпіша, гэта можа выклікаць новы выбух абурэння ў беларускім грамадстве і новыя масавыя пратэсты. Я не выключаю нават, што гэта можа выклікаць непаразуменне і ў асяроддзі беларускай наменклатуры. То бок, сёння Лукашенко ўжо не той палітык, які быў да пачатку выбарчай кампаніі, калі ён хацеў, што хацеў, той рабіў, абсалютна мог падпісаць любы дакумент. Сёння гэта не так. Вось. Ну і іншая справа, ён можа падпісаць і потым не выконваць. Таксама мы маем сітуацыю, калі дамова аб увядзенні адзінай валюты была падпісана ў пачатку 2000-х гадоў. Ну і што? І павінна, дарэчы, была ў 2005 годзе, 15 гадоў прайшло. Ну да. Сергей, а як вы лічыце, вот гэтыя яго заявы такія як бы двухсэнсоўныя пра АМАП, што, маўляў, ну перастараліся, пагарачыліся хлопцы. Вот. І пра тое, што все ж таки вот ён сказаў, што будем разбірацца з кожным выпадкам, это что-то значыць? У правовым сэнсе гэта, конечно, нічога не значыць, таму што ну, вот правильно заўважана, што не ўзбуджана ніводнай крымінальнай справы, ніхто не панёс ніякага пакарання і не панясе, бо калі нехта з амапаўцаў, напрыклад, панясе нейкае пакаранне, у іх, у амапаўцаў і шырэй у сілавікоў гэта будзе азначаць, што Лукашенко здаў вот силовиков, не просто амапаўцаў, а здаў силовиков. Так, скажем так, подобное нечто было в Украине. Тому, конечно, никто ніякага пакарання не понесе. Я думаю, что вот как раз таки российским журналистам будут принесены некие персональные прабачэнні от министра внутренних справ, магчыма нават от Лукашенки, магчыма их запросяць у Беларусь на некую такую, так сказать, экскурсию. Як стало вядома, дарэчы, як стало вядома, я дзесьці прачытаў, што Коля Лукашенко сустрэўся з вагнераўцамі же перед тем, как их отдали. Ну так, была такая информация, что такая сустрэча, так сказать, была, что старэйшы сын Лукашенко прыязджаў, выбачаўся. Что называется, мы свечку не трымалі, мы не ведаем, было гэта ці не было, але ну, з практыкі іншых краінаў, калі вот такое адбываецца, як вядома, прычым саюзных нават краінаў, ну, як правіла, выплочваецца, она не афішуецца звычайна, бо это не зацікаўлены ні адзін бок, ні другі, але выплочваецца нейкая, ну, неблагая матэрыяльная кампенсацыя. Я вот думаю, что приблизно такі будзе алгарытм. Сергей, а вот эта заява про координаційную раду, как бы, вот з того, что было Лукашенком сказано, ці означае гэта, что про гэта з ім вядзе размову не толькі Захад? Хотя, ну, как бы, беларускія ўлады ўзбудзілі крымінальную справу, Лавроў кажа, что мы з імі не будем мець справу, но, магчыма, ёсць какие-то іншыя лінии. Ці все ж таки вот тое, что Лукашенко сегодня сказал, да, с этими людьми я не буду вести ввогуле ніяких размоваў ни про Конституцию, ни про передачу влады, ввогуле ни про что. Вот буду мець справу, я не ведаю, с БРСМ, Белой Русью, Гайдукевичем. Юра, я думаю, что такое можно допустить, и вось на чым мае, так сказать, допуски грунтуюцца. Калі прыгадаць апошнія, скажем, 24 гады пасля 96 года найноўшай гісторыі Беларусі, я не магу згадаць ніводнага выпадку, ну, акрамя вот таго падпісання начнога пагаднення па так званым канстытуцыйным крызісу в лістападзе 96 года. Дык вось пасля гэтага я не магу прыгадаць ніводнага выпадку, калі б кіраўнік знешнепалітычнага ведомства России, ну, міністр замежных спраў, персанальна называў каго-небудзь з кіраўнікоў, лідараў ці актывістаў беларускай апазіцыі ці беларускай грамадзянскай супольнасці. Вот ніводнага выпадку, як скажем, мы не можем прыгадаць ніводнага выпадку, каб
Ну, напрыклад, Владимир Путин вымавіў слова «Навальны». Гэта табу. Это табу і іншае. Это тая тактыка, якую свой час абраў Лукашенко, калі, скажем, ён там прыгадываў на кожным кроку там Пазняка, ці Лебедзьку, ці Карпенку і гэтак далей, то вот потым, это, між іншым, даволі такая, ну, выніковая тактыка. Калі іх не прыгадваюць, значыць, для большасці насельніцтва іх няма. Іх проста ніколі, вось, скажем, якія б там лідары не былі, якія б кандыдаты не вылучаліся. Натуральна, у Крэмлі гэта тыя, каму трэба, цудоўна ведалі, бо працуе разведка і гэтак далей, і амбасада, так сказаць, расійскай Беларусі. Але іх ніколі не прыгадывалі, пра іх не гаварылі з той пазіцыі, што пра што іх няма, пра што пра іх гаварыць. А вот зараз абсолютно нечувальнае, калі Лавров некалькі разоў, ну мінімум 2, тое, што я магу прыгадаць, і даволі падрабязна, разважаў пра вось гэтую каардынацыйную раду, выяўляючы, ну, значна лепшую, казаць, пазнанне пра яе, чым, я думаю, ну, вельмі многія журналісты беларускіх, так сказаць, дзяржаўных выданняў. То бок азначае, што яны гэта як мінімум вывучалі. Ну, а паколькі яны вывучалі, магчыма, конечно, нельга сказаць, што Крэмль там будзе патрабаваць ад Лукашэнкі сесці за стол перамоваў з імі. Безумоўна, гэтага не будзе, это адназначна. Але вось як, ну, нейкі такі запасны нейкі мяч супраць Лукашэнкі, ці, так сказаць, вот нейкі такі фактар, каб яго недзе ушчыпнуць, магчыма, яны гэта трымаюць. І тут, адпаведна, Лукашенко, відаць, вёў сваю гульню, паказаць, так, а прабачце, з кім мне садзіцца за стол перамоў? Яны все, хто ў Вільні, хто ў Киеве, хто па свеце ездзіць, так сказаць, іх няма ў Беларусі, вот яны з'ехалі. Ну вот сёння у яго гэта з Калеснікавай, выглядае, не атрымалася. Значыць, таму зусім магчыма, што Крэмль пра гэта неяк думае. Я маю на ўвазе, ён улічвае гэты фактар, але я абсолютна адрынаю, што Крэмль прапануе Лукашэнку з імі сесці. Чаму? Ну вот, скажем, сённяшняя заява таксама было сказано, што прадстаўніком Крэмля, што ён не бачыць палітычных зняволеных у Беларусі. Гэта яшчэ адна падтрымка з боку Крэмля, бо, скажем, калі б Крэмль не хацеў нейкіх такіх рэальных перамоваў ні з бутафорыяй палітычнай кшталту вось Белай Русі ці БРСМ, а з нейкімі рэальнымі асобамі, якія прадстаўляюць інтарэсы плошчы, скажем так, ну, мінімальна яны б, так сказаць, сказалі б, што Александр Григорьевич, ну, вот как-то трэба палітзняволеных хаця б палову неяк выпусціць. Як у свой час Ельцин сказаў Лукашенку, выпусці Сівчыка і Хадыку. Так. Коллеги, апошний сюжет я хотел бы закрануть. Это вот эти словы Лукашенки про то, что моих прихильников, коли меня не будет, так сказать, будут резать. Ну, такое ўражанне, ёсць кое-какие звесткі, што прынамсі АМАП перад 9-м менавіта так і накачивали. Им показывали видео там с Киева, с Майдана пасля перамогі рэвалюцыі. Вот, маўляў, з вами вот на кол посадят. Ну, они адпаведна і дзейнічалі. Але вот я почитаў, днямі, здаецца, Павел Латушка так сказаў, што нават калі што тычыцца сілавікоў, то тыя людзі, якія вот конкретна асабіста былі адказныя за катаванне, тым, ну, да, давядзецца адказваць. А астатнім ніякіх да них прэтэнзій. Валер, на ваш погляд, як бы вот, ці правільная эта пазіцыя? Якая, на ваш погляд, у дадзеным выпадку падаецца вам рацыянальная пазіцыя? Бо сапраўды вельмі шмат хто ў беларускім грамадстве абураны, і в этом сэнсе яны бы згадзіліся з тым, што сказаў сёння Лукашенко. Да, ну, так сказать, резать, не резать, всех, не всех, но кое-кого, может быть, и хотели бы. А вот як вы лічыце, якая тут позиция павінна быць больш, як бы, лепшая? Ну, бачыце, тое, што Лукашенко пужае сваіх прыхільнікаў і дэманізуе апанентаў, ну, гэта старая гісторыя. Ёй столькі гадоў, колькі сам Лукашенко пры ўладзе. Тут нічога новага. А што тычыцца таго, якую пазіцыю павінны заняць, скажам так, людзі, якія
якія прэтэндуюць на тое, каб прадстаўляць гэты пратэсны рух. Мне падаецца, самая разумная пазіцыя, якую заняў калісьці Бабака, яшчэ калі ён быў на свабодзе і калі ён шмат даваў інтэрв'ю, калі яго таксама пыталі, ці трэба, так сказаць, прыхільнікаў, ці так сказаць, найбольш р'яных слугаў гэтага рэжыму пакараць. Ён казаў, усё павінна быць паводле закону. Калі чалавек парушыў закон, ну так, яго трэба, так сказаць, строга, незалежны суд павінен яго судзіць, і ўсё. А тыя, хто не парушаў закон, ну, значыць, ён будзе працаваць на новую Беларусь. Я думаю, што гэтая логіка павінна і быць сярод людзей, якія прэтэндуюць на нейкі статус быць прадстаўнікамі пратэснага руху. Сергей? Ну, тут цяжка не пагадзіцца з тым, што сказаў Валер, працытаваўшы ці пераказаўшы пазіцыю Віктара Бабарыкі адносна сілавікоў. Конечно, закон, але скажем, давайте спрабуем так паставіць пытанне. Я разумею, што гэта абсолютна гіпотетычна, но але допустим, некі сіловы міністр, не будзем прозвішча называць, але сіловы міністр, які можа арыштаваць Лукашэнку. Прыязджае да нейкіх прадстаўнікоў, ну, того, што мы называем плошчай, я зноў жа не хочу называць структурай, кажа, так, у мяне ёсць магчымасць, я сёння магу это зрабіць. Але мне трэба гаранты бяспекі, гаранты, так сказаць, юрыдычнага імунітэту. Што так, я аддаваў пэўныя загады там на тое, на гэта. Калі вы мне такі імунітэт даеце, я гэта раблю. Калі не даеце, ну што ж, я буду яму служыць далей. Які тут павінен быць выбар? Скажем, я не гатовы адказаць на гэтае пытанне катэгарычна ні ў адзін бок, ні ў другі бок, бо тут ёсць і в один бок і за і супраць, і в другі бок і за і супраць. Ну, ясна, якія аргументы пагаджацца, тое, што казаў Валер, это законы, гэтак далей. Хаця, скажем, і па законе тут можна было б, відаць, штосьці знайсці, нейкія, так сказаць, апраўданні. Але гісторыя вучыць, што прыблізна так часам змены дыктатур, не заўсёды, па-рознаму было, але часам змены дыктатураў адбываліся менавіта так. Таму гэта сапраўды пытанне, на якое мы можам разважаць тэарэтычна, але гэта вельмі складанае пытанне. Але, зноў жа скажу, што тэарэтычна мы пра ўсё разважаем, а гісторыя і гісторыя жніўня паказала, што многія тыя рэчы, пра якія мы утрох спрачаліся, пагаджаліся, но, аказалася, пайшлі зусім не так, як мы іх прадбачылі. Магчыма, так будзе і ў будучыні. Сёння з вами былі, я нагадаю, я, Юрий Дракахруст, Валер Карбалевич і Сергей Навумчык. А затым, як падзеі будуць развівацца далей, глядзіце ў тэлеграм-канале Радыё Свабода. Да пабачэння. Всего добрага. Очень.